Якія галоўныя ворагі ў Лукашэнкі і яго сілавікоў? Куды раптам знікла ўдарніца праўладнай прапаганды, а таксама на што беларускія чыноўнікі трацяць мільёны даляраў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Раптоўна памёр вядомы беларускі бодибілдер Ілля Ефімчук па мянушцы голем. Мужчыну было ўсяго 36 гадоў. Некалькі дзён таму у атлета нечакана спынілася сэрца. Дактары змагаліся за яго жыццё, але ж выратаваць яго не змаглі. Ефімчук еў 7 разоў на дзень і важыў 160 кілаграмаў пры росце 185 сантыметраў. Спартсмен выконваў жым штангі лежачы з вагой 272 кілаграмы, а яго рэкорд у прысядзе і станавай цязе 317 кілаграмаў. Беларускія чыноўнікі і сілавікі чакаюць страшных гасцей. Цяпер у Століне праводзіцца маштабнае вучэнне, куды з'ехалася цэлая куча лукашэнкаўцаў. Цяпер там знаходзяцца кіраўнікі Брэскай і Гомельскай абласцей Пятро Пархомчык і Іван Крупко, міністр унутраных спраў Іван Кубракоў, яго намеснік, былы кіраўнік Губасік Мікалай Карпянкоў і кіраўнікі шмат якіх іншых сілавых падраздзяленняў. Прычым міністр Кубракоў адкрыта кажа, беларускія сілавікі паглядзелі на падзеі ў Курскай вобласці і цяпер трэніруюцца, каб не дапусціць такой жа сітуацыі у Беларусі. У выніку па Століну цяпер ездзіць ваенная тэхніка, а спецпадраздзяленні адпрацоўваюць выратаванне горада ад дыверсійных груп меркаванага праціўніка. Каго лукашэнкаўцы бачаць тым праціўнікам, вы, напэўна, здагадаліся ўжо і самі. Таксама цікава, сілавікі Лукашэнкі выкарыстоўваюць у якасці апазнавальнага знака чырвоны скотч. Так жа пазначалі сябе расійскія акупанты ў першыя дні ўварвання ва ўкраіну, а меркаваныя дыверсанты на гэтых вучэннях у Століне пазначаныя сінімі лентамі, як украінскія вайскоўцы. Акрамя таго, варта адзначыць, што на адным з кадраў можна заўважыць яшчэ адну красамоўную дэталь. Меркаваныя дыверсанты плывуць на лодцы пад бел-чырвона-белым сцягам. Напэўна, каб бравыя лукашэнкаўцы іх лепш бачылі. Але ж калі без жартаў, то гэта знак вельмі просты. Пагрозы байцоў-каліноўцаў калі-небудзь вярнуцца ў Беларусь са зброяй у руках Лукашэнка і яго сілавікі па-ранейшаму ўспрымаюць вельмі сур'ёзна. Шпіёны, пакемоны і беларуская мінабароны. Выступ вайсковага ідэолага Александра Іванова здзівіў, напэўна, усіх. У прапагандысцкай перадачы на СТБ Иванов рассказал вот такое. Давайте возьмем игру Pokemon Go. Да, лет там 10 назад она была очень популярна. В чем же заключался смысл? Все подростки, дети сидели на каком-то приложении, включаешь камеру, дополненная реальность и ищешь каких-то покемонов редких, собираешь у себя в коллекцию. Где было больше всего покемонов в то время? Как вы думаете? Ну, я думаю, это возле правительственных объектов. Да. На территории 50-й авиационной базы, где взлетно-посадочная полоса, где куча военной техники авиационной, там больше всего было покемонов. И вось калі на ваших военных аэродромах подлетки збіраюць хоць покемонов, хоць разведданыя, нешта тут, мякка кажучы, не так. Але гэта яшчэ не ўсё. У тым жа выступе высветлілася, што воплі пакрыўджаных расійскіх зэт-блогераў падобна вельмі і вельмі зачапілі Лукашэнку. Нагадаем, што калі ён расказаў пра адвод беларускіх войскаў ад украінскай мяжы, пракрамлёўскія блогеры хорам пачалі абурацца. Маўляў, ага, гэта здрада, Лукашэнка нам больш ужо не саюзнік. У выніку, як цяпер прызнаўся ідэолаг беларускага мінабароны, ён асабіста звязаўся з тымі зэт-блогерамі і тлумачыў ім, тыпу, што ж вы робіце? Страшныя лічбы беларускай вёскі. Выданне «Беларусы і рынок» прыгледзелася да афіцыйнай статыстыкі і вось што заўважыла. Пра тое, што колькі б Лукашэнка не крычаў пра развіццё сяла, беларуская вёска вымірае, зразумела ўжо даўно. Толькі за апошні год жыхароў вёсак стала на 30 000 менш. Агулам жа за 30 гадоў кіравання Лукашэнкі сельскае насельніцтва скарацілася на 1 400 000 чалавек. Але самым сумным фактам з'яўляецца больш кароткае жыццё жыхароў вёскі ў параўнанні з гараджанамі. Белстат з пандэмійнага 2020 года перастаў публікаваць дадзеныя аб чаканай працягласці жыцця беларусаў. Аднак даступныя лічбы за 19 год паказваюць, што беларус, які нарадзіўся ў горадзе, жыве ў сярэднім 75 гадоў з хвосцікам, а народжаны ў вёсцы толькі 71 год з паловай. Акрамя таго, на сяле ў 2 разы большая доля людзей, якія знаходзяцца за рысай беднасці, 6%, тады як гараджан такіх толькі 2,9. Новае жыццё і эміграцыя на захад ударніцы лукашэнкаўскай прапаганды. Святлана Ціханова больш за 10 гадоў працавала на НТ. Была і рэпарцёркай, і прэс-сакратаркай канала, а пасля дарасла да пасады кіраўніка інтэрнэт-праектаў. Лукашэнку, рэпрэсіі і шалёную прапаганду свайго канала жанчына цалкам ухваляла. Казала, што ў 20-й год перажыла як вайну, а таксама лічыла вялікім поспехам інтэрв'ю Марата Маркава з Раманам Пратасевічам, бо яно сабрала шмат праглядаў у інтэрнэце. Але ж цяпер стала вядома, што Ціханова звольнілася з канала і з'ехала з
Беларусі, прычым не ў Расію. Аказалася, што прапагандыстка пазнаёмілася ў інтэрнэце з малдаванінам, які жыве ў Аўстраліі, пераехала да яго і выйшла замуж, і пакуль яе былыя калегі-прапагандысты хорам клеймяць захад і англасаксаў, Ціханова спакойна будуе новае жыццё ў аўстралійскім Брысбене, працуючы на найбуйнейшую ў свеце горназдабываючую кампанію, дзе робіць тэксты і відэа для карпаратыўнага партала. Зарабляе яна падобна няблага. Прынамсі ў соцсетках жанчына хваліцца, што ў Аўстраліі штомесяц аддае $1000 толькі на неабходны мінімум б'юці-працэдур, а ў Беларусі яна прыязджае толькі ў адпачынак і замілоўваецца мясцовымі нізкімі цэнамі. Незвычайная знаходка адшукалася ў Оршы. Падчас рыбалкі мясцовыя падлеткі выцягнулі з вады нейкую скрыню, і аказалася, што ўнутры была старадаўняя ікона Успення Пресвятой Багародзіцы. Адкуль там узялася гэта скрыня з такой знаходкай, невядома, але на адваротным баку іконы знайшлі надпіс на украінскай мове. Там было напісана «Дазволена цэнзурай, Кіеў, 15 чэрвеня 1911 года». Таксама на іконе ёсць імя Яўхіма Фясенкі з Адэсы, аднаго з найбуйнейшых выдаўцоў народнай праваслаўнай друкаванай прадукцыі на мяжы 19 і 20 стагоддзяў. У выніку ікону перадалі святарам. Цяпер яна знаходзіцца ў Ільінскім храме Свята-Успенскага манастыра і даступная для пакланення вернікам. У Баранавічах прыдумалі, што рабіць з недахопам кадраў. Цяпер мясцовы будаўнічы трэст запрашае на працу рабочых з краін сярэдняй Азіі і ўжо ўладкавалі 9 будаўнікоў з Туркменістана. Самі яны вельмі задаволены і кажуць, што працы хапае і на радзіме, але ж у Беларусі плацяць больш. Плюс будаўнікам прадастаўляюць месца ў працоўным інтэрнаце. Агулам жа трэст ужо ўладкаваў на працу 15 чалавек з Азіі і цяпер чакае прыезду яшчэ 15. Чыноўнікі ўпэўненыя, што беларускім гарадам не хапае гіганцкіх флагштокаў. Чарговы такі цяпер з'явіцца ў Оршы. Яго вышыня будзе складаць 58 метраў, што параўнальна з 18-павярховым будынкам. Кошт адпаведна таксама высокі – 5 700 000 рублёў, ці прыкладна $1 800 000. Дарэчы, у бюджэце Аршанскага раёна на 24 год ужо адзначаны дэфіцыт у 18 мільёнаў рублёў. А ў Гомелі $мільёны пойдуць на гараж для міліцыі. Мясцовыя ўлады хочуць правесці рэканструкцыю аб'ектаў аўтапарка міліцэйскай часці. На працу выдзелена больш за 22 мільёны беларускіх рублёў, а гэта каля $7 мільёнаў. Для разумення, на гэтыя грошы можна пабудаваць 2 дзіцячыя садкі ў новых мікрараёнах. Прыкладна ў такую ж суму абыходзіцца будаўніцтва невялікай школы альбо паліклінікі. Але ж не, і будзе гараж для сілавікоў. Работы ў міліцэйскай часці павінны пачацца ўжо ў верасні і разлічаны на 2 гады. Па верасень 26 года. Генпракурор швед прызнаў, што ў Беларусі расце колькасць выпадкаў хатняга гвалту. Па словах сілавіка, праблема не вырашаная, і каля 80% такіх злачынстваў зрабілі тыя, хто ўжо стаяў на розных відах уліку ў міліцыі. Тут адзначым, што ў Беларусі па сёння няма закону аб супрадзеянні хатняму гвалту, бо супраць яго выступае асабіста Лукашенка. Яшчэ 5 гадоў таму міністр унутраных спраў Шуневіч прасоўваў прыняцце такога законапраекта, але ж Лукашенка назваў гэта дурнотай, якая прыйшла з захаду, і паабяцаў, што ў Беларусі такі закон николи не з'явится. Понимаете, где-то кто-то брякнул о противодействии насилию в семье. Это модная сейчас формулировка на Западе. У них скоро семей не будет. У них уже мужик на мужике женится или замуж выходит, вы это знаете. Детей некому рожать. Падымалася гэтае ж пытанне перад праўладным саюзам жанчын, але былая міліцэйская прэс-сакратарка Вольга Чамаданова, якая цяпер працуе ідэолагам у Мінску, адказала так: беларусы жывуць у бяспечнай краіне дзякуючы працы праваахоўных органаў і, маўляў, створаныя ўсе ўмовы, каб людзі адчувалі сябе ў бяспецы. Тым часам, паводле даных міліцыі, штогод у Беларусі фіксуюць каля 80 000 паведамленняў пра хатні гвалт. Гэта 200 такіх зваротаў кожны дзень, без святаў і выхадных. Але пасля таго, як беларуская дзяржава разграміла ўсе звязаныя з уладамі арганізацыі, ва ўсёй Беларусі не засталося адзінай інфармацыйнай лініі для ахвяраў хатняга гвалту, а таксама грамадскіх арганізацый, якія б дапамагалі такім ахвярам. Што будзе, калі добра выпіць, а пасля ўварвацца да сваёй каханай з нажом і пагражаць яе зарэзаць? Да, у прынцыпе, нічога страшнага. Партал «Зеркало» знайшоў красамоўнае судовае рашэнне па такой справе. У Чавускім раёне п'яны трактарыст прыйшоў высвятляць адносіны да сваёй дамы сэрца. Мужчына дастаў нож і пагражаў забіць каханую, але да справы, на шчасце, свой намер не давёў, перадумаў. Праз пару хвілін ён вярнуўся, ізноў з нажом, ізноў з пагрозамі. Перапалоханая жанчына звярнулася ў міліцыю. Кавалера затрымалі і нават звялі на
яго крымінальную справу за пагрозу забойствам. Але ж суд вырашыў, што ў такой сітуацыі для трактарыста дастаткова штрафа ў 30 базавых велічынь. Ну а што ж, ён жа не пісаў каментары пра Лукашэнку ці сілавікоў. Гродзенская даносчыца Вольга Бондарова зноў змагаецца з беларускай мовай. Цяпер вядомая фрыкеса выявіла прыкметы распальвання міжнацыянальнай варожасці ў падручніку па беларускай літаратуры для пяцікласнікаў. Гэтым разам яе абурыў абзац о беларускім выразе «калі ласка». У падручніку адзначаецца, што выраз «калі ласка» вельмі не падобны на рускі «пажалуйста», а хутчэй роднаснае украінскаму «будь ласка». Ад такога у Бондаравай адразу палыхнула. Яна разрадзілася маналогам пра багацце рускай мовы, небяспеку нацыяналізму і гэтак далей. У выніку Бондарова, якая на хвіліночку вучыцца проста цяпер на спецыяльнасці беларуская мова і літаратура, заявіла вось што. На яе думку, беларуская «калі ласка» трэба перакладаць на рускую не як «пажалуйста», а як «будьце любезны». На гандлёвай пляцоўцы Вайлдберрыс заўважылі незвычайны тавар – палку для біцця крапівы. У апісанні пазначана, што кожная палка мае індывідуальную форму, высокую трываласць і абсталяваная прыцэлам, то бок сучком. Краіна вытворчасці Беларусь. Кошт у раёне 10 рублёў, але цяпер зніжкі. Палку можна ўзяць усяго за 8 рублёў і 76 копеек. Калі шчыра, то жарт гэта ці не, пакуль не вельмі зразумела. Калі у вас ёсць лішнія грошы, то можаце заказаць у якасці эксперымента, а пра вынікі пасля раскажаце ўсім нам у каментарах. Беларусы працягваюць стаяць у чэргах на мяжы з Еўропай. Хтосьці сумуе, а хтосьці запісвае вось такія вясёлыя відэа. Калі што, дзяўчаты стаялі на выезд у Польшчу. Мы первый час на границе. Мы 7-й час на границе. Мы 14-й час на границе. Доброе утро. Мы 18-й час на границе. Мы 20-й час на границе. Мы 24-й час на границе. Мы 28 часов на границе. Мы 30-й час на границе, и мы ее прошли. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.